Перш за ўсё, дазвольце ўсіх нас прывітаць з вялікім нашым нацыянальным святам, Днём Волі 25. Сёння ноччу я прыляцеў з Мінеаполіса, там святкавалі гэтае свята. Вельмі, вельмі на высокім узроўні ўсё прайшло. Значит, там быў адкрыты беларускі цэнтр. Это вялікі дом, 450 квадратных метраў, на тры паверхі. І гэты дом, і гэты беларускі цэнтр фактычна зрабіў адзін наш беларус, які з'яўляецца бізнесменам і свае сродкі накіраваў на тое, каб у Мінеаполісе быў беларускі дом. Гэта з'ява на сённяшні дзень вельмі адметная. Бо толькі такія людзі, калі адраджаецца нацыя, толькі такія людзі, якія займаюцца бізнесам, прадпрымальніцтвам, якія маюць грошы, якія кладуць гэтыя грошы на дабро нацыі, толькі тады адраджаецца нацыя. Так было ўсюды. І вось у нас паявіўся такі чалавек у Мінеаполісе, і адкрыты гэты дом. Былі мы на гэтым адкрыцці, былі два спатканні. На першым спатканні, ну, такім афіцыйным, а на другім неафіцыйным, калі былі дыскусіі па палітычных пытаннях, і вымушаны былі іх прыпыніць у 2 гадзіны ночы. Вот такі вот быў эфект. Так што дзякуй Богу, нягледзячы на цяжкі стан, які перажывае наша краіна, ось, і не толькі наша краіна, але сілы добра, сілы нацыі беларускай, яны падымаюцца па ўсім свеце. Мы гэта бачым. Мы бачым гэта ў міграцыі, тое самае адбываецца ў Беларусі, толькі там гарыць тарфяны пажар. Ведаеце, што такое тарфяны пажар? Дыму няма, а пажар ідзе. Гэта ёсць. Таму свабода будзе, яна ўжо ў дарозе. Будзем яе вітаць. І цяпер я хачу па канкрэтным нашым свяце сказаць некалькі слоў. Усё, што звязана з нацыянальнай незалежнасцю, незалежнасцю дзяржавы, з барацьбой за свабоду, усё гэта трэба вітаць. У нас ёсць некалькі такіх важных гістарычных свят. І адно з важнейшых — гэта Дзень Волі. Вось гэты Дзень Волі, ён засведчыў перамогу беларускай нацыянальнай ідэі. Да гэтага часу, 19 стагоддзя, было некалькі паўстанняў. Кастусь Каліноўскі падняў сцяг і сказаў: «Каго любіш?» «Люблю Беларусь». Так узаемна. Яны паклалі сваё жыцці за свабоду. І вось толькі у 18 годзе, пры вельмі цяжкіх абставінах, пры абставінах вайны і нямецкай акупацыі, удалося падняць гэты сцяг, які быў падняты раней, і засведчыць, што беларуская нацыянальная ідэя ажыццявілася у Беларускай Народнай Рэспубліцы, якая ёсць незалежнай дзяржавай. І было аб'яўлена гэта 25 сакавіка, на дзень Звеставання. Это вельмі важна, калі было звеставанне Багародзіцы, што з'явіцца Ісус Хрыстос. Так вот, супала у нас гэтая дата і дата нараджэння нашай краіны. Можа быць, таму мы шмат пакутуем, мы шмат паклалі на ахвяру, шмат крыві было праліта. Можа, таму наш такі пакутны шлях, але будучыня наша будзе прекрасная. Паверце, што так будзе, мы да яе прыйдзем, і, можа, вельмі хутка. Так вот, гэтае вялікае свята засведчыла перамогу беларускай нацыянальнай ідэі, стварэнне дзяржавы, і яно з'яўляецца для нас святам духа, святам ідэалогіі, святам нашай ідэі, якая зацверджана на ўвесь свет. Хаця дзяржава не адбылася. Яна была знішчана за 9 месяцаў. Не адбылося дзяржавы, была дэкларацыя, быў падняты сцяг, было засведчана. Але мы гэта святкуем. У гэтай найважнейшай, это свята духа. Ёсць другое свята, якое працягнула гэты шлях. Это 25 жнівень 1991 года. Вось гэта свята стварэння паўнацэннай дзяржавы. Яно важнае юрыдычна, яно важнае гістарычна. Створана дзяржава, прызнаная ўсім светам. Сотні амбасадаў, заканадаўства, войска, амбасады. Усё гэта ёсць. Але гэтае свята, яно працягнула тую духоўную традыцыю, якая была паднята ў 18 годзе. Яно працягнула тыя сімвалы, якія падняла рэспубліка, Народная рэспубліка. Это герб Пагоня і гэта бела-чырвона-белы сцяг. Вось гэтыя два вялікія святы мы святкуем, але заўсёды памятаем, што пачатак наш быў у 18 годзе, пачатак нашага духа, нашай вялікай ідэі. І таму гэта свята для нас вельмі важна. І яшчэ чаму гэтае свята так для нас важнае і чаму яно будзе заўсёды важным? Яно абмыта крывёй. Вось за гэтую ідэю, за Беларусь, пакладзена шмат жыццяў. Урад БНР, які спакусіўся бальшавіцкай прапагандай, прыехаў у 25 годзе ў Менск. Они все былі расстраляныя і все былі знішчаны. Іх патапілі ў крыві. Гэтак жа сама Слуцкі збройны чын. Гэта была барацьба за Беларускую Народную Рэспубліку. Таксама тыя рэпрэсіі, якія адбываліся ў 30-х годах, якія рабілі рускія бальшавікі. Яны знішчалі наш беларусаў за нашу ідэю, за нашу свабоду. Вось гэта важна. І гэтыя ахвяры працягваюцца і па сённяшні дзень. Вось гэтая ідэя, якая паднята ў 18 годзе, яна жыве, яна натхняе наш дух, і яна будзе заўсёды, будзе тады, калі ўсё будзе адроджана, будзе вольная Беларусь, але гэта мы будзем памятаць, так як памятаем і сёння. І трошкі я яшчэ па гістарычных аспектах, што і чаму так сталася. Трэба сказаць, што той перыяд, гэта пачатак 20 стагоддзя, это першыя 20 гадоў, яно мала даследавана. І гэта той час, які для сённяшняга чалавека можа быць не вельмі ментальна зразумелы. Але ведаеце што? Уздым у той час быў такі высокі, ну, якога, відаць, потым у Беларусі не было увогуле. Просто тады не было ні інтэрнэта, не было ні тэлебачання, не было тых магчымасцяў, каб это было ўсё паднята ўгару. Але гістарычныя сведчанні паказваюць, што гэта так. Пачалося ўсё пачатку стагоддзя, калі паявіліся нашы нацыянальныя партыі ПСГ, калі паявіліся газеты «Наша Ніва», всё пачыналася у Вільні, у сталіцы, паявіўся тэатр, паявіліся грамадскія арганізацыі, і вось здарылася вайна. І вось калі здарылася вайна, тады трэцяя частка Беларусі апынулася пад нямецкай акупацыяй, Вільня апынулася пад акупацыяй. Расейцы выдавалі такія законы, што ўсё насельніцтва, звязанае нейкім чынам з маёмасцю, з дзяржавай, інтэлігенцыя, яны павінны быць вывезеныя з зоны акупацыі. І таму некаторыя дзеячы, Луцкевічы, яны засталіся ў Вільні, але пад псеўданімамі. Гэта трэба ўлічыць. Потым, калі пачалася нямецкі наступ, калі яны ўжо захапілі Вільню, то тады сітуацыя раздвоілася, таму што ўтварылася руская буржуазная рэвалюцыя, так званая лютаўская, стала свабода слова, свабода друку, пачалося такое брожэнне, але Беларусь была падзелена на дзве часткі. Вільня асталася там, а тут Сталіцай пачаў рабіцца Менск, прыфрантавы горад. Тут было шмат беларусаў, якія былі уцекачамі, якія таксама некаторыя прыехалі з Вільні. Нават такая гісторыя, вядомы у нас у гісторыі Франц Ляхновіч, вядомы наш драматург. Ён з Вільні прыйшоў пешшу, бо цяжка было, кругом былі бандыты, нічога не хадзіла, ні цягнікі, быў фронт, усё было перарэзана. 8 дзён ішоў і прыйшоў у Менск. І вось тут, у Менску, калі ўжо з'явіліся магчымасці больш свабоднага існавання, канцэнтравалася шмат новай беларускай інтэлігенцыі, тут былі салдаты, тут пачаўся, ну, рух за стварэнне незалежнай дзяржавы, за стварэнне волі і дэмакратыі. І у канцы 17 года, калі ўжо быў бальшавіцкі пераварот у Пецярбургу, у Маскве, тады сабраўся Нацыянальны беларускі кангрэс. Пару слоў. Вось тады быў такі ўздым, ужо было шмат беларускіх арганізацый не толькі ў Беларусі, па ўсім свеце, в Адэсе, в Пецярбургу, в Маскве, у многіх гарадах дзейнічалі беларускія арганізацыі. Ужо была створана Вялікая беларуская рада ў чэрвені 17 года. Дзейнічаў беларускі тэатр, «Папараць кветка» ў Слуцку. Мноства было арганізацый, і народ быў на ўздыме. І вось тады сабраўся Беларускі нацыянальны кангрэс у Менску. 1872 дэлегаты прыехалі з усей Беларусі, і нават не толькі з Беларусі, але з усіх гарадоў, там, дзе жылі беларусы. Уявіце сабе, нічого падобнага на той час, і нават не толькі на той час, але пазней у гісторыі не было. Вот это другі всероссийский съезд Советов, які бальшавікі прапагандавалі, у всей России было 649 депутатов. А вось тут сабраліся з усей Беларусі і з усіх месц, дзе былі беларусы, і паставілі задачу стварыць дзяржаву, незалежную Беларусь. Прытым прадстаўлены былі ўсе сацыяльныя слаі, усе, пачынаючы ад салдат, ад сялян і канчаючы магнатамі. Потым былі прадстаўлены ўсе партыі. Уся беларускія, асноўным была та Беларуская сацыялістычная грамада, эсэры, быў БУНД, быў Паалей Цыён, былі все арганізацыі, былі польскія арганізацыі, все былі прадстаўлены, і нават бальшавікі, якія былі супраць незалежнасці Беларусі, увогуле супраць мовы, супраць всего. І яны былі прадстаўлены, і ім было прадстаўлена слова. Праўда, адзін з бальшавікоў выйшаў, пачаў усіх зневажаць, назваў беларускі сцяг тряпкой, яго проста, ну, выдворылі з зала. Не побили, а просто выдворили. Вот так пачыналася Беларуская Народная Рэспубліка. Таму што тады было распрацована ўсё. Працаваў з'езд з 5 снежня па 18 снежня. У некалькіх залях. Заля Дваранского сходу, там было некалькі заляў, заля тэатра гарадскога, там 600 мест, бо ўзнікае думка, а дзе ж яны размясціліся ўсе? Так вот, яны былі ў некалькіх дамах, у некалькіх залах. Былі створаны секцыі, 12 секцый, былі створаны камісіі, падкамісіі. Яны ўсе працавалі, рабіліся пратаколы, у канцы дня ўсё сумавалася і быў выбраны спецыяльны, значит, ну, камітэт, які давалася гэтыя ўсе дакументы, і іх абмяркоўвалі на агульным пленуме. І потым прымалі агульныя рашэнні. Я быў здзіўлены неверагодна, таму што фактычна былі ўжо прадугледжаны ўсе міністэрствы, вот этой камісіі па ўсіх галінах працавалі. Займаючыся заканадаўствам у Верховным Савеце, я разумею, як гэта цяжка. Мы працавалі ў канстытуцыйнай камісіі 2,5 гады. Розныя людзі. Это вельмі цяжка. А тут людзі сабраліся розных поглядаў, з усім Беларусі, працуюць на хаду. І яны распрацавалі ўсю сістэму дзяржавы фактычна. Усё было распрацована. Это я не знаю гісторыі прыклады такого зладжанага такого існавання розных людзей, калі яны фактычна падрыхтавалі аснову дзяржавы. І от тады бальшавікі ўбачылі, а уладу трымаў такі облистком Запада, областной исполнительный комитет Западного фронта. Вось, і таму што і Ленін, і Сталін, яны як бы падтрымлівалі нацыянальны рух. Але эта пазіцыя была такая, што яны падтрымліваюць, а вот мясцовыя бальшавікі, яны, бачыце, нечым лантар там все не згодныя. І яны вот вывели броневики, вывели кулямёты и разогнали гэты съезд. Ну, это Сталин ни при чем. Это типовая такая азиатская большевистская была политика. Так вот, калі яны ўбачылі, што справа ідзе да таго, што на з'ездзе будзе створаны ўрад, будзе аб'яўлена незалежнасць Беларусі, яны вывели броневики, поставили пулеметы, солдатов и пачалі штыкамі выгонять людей зада. Значит, я ведаў людзей, якія былі на гэтым кангрэсе 17-го года. Я з імі гаварыў. Это было ў 60-х годах. Адзін з іх — это Язэп Францавіч Сушчынскі. Яго, дарэчы, выступы ёсць у газеце «Вольная Беларусь» за 17 год. Ён мне падрабязна расказваў, як адбываўся гэты з'езд. Это не толькі то, што пісалі гісторыкі. Другі чалавек, з якім я гаварыў, это Паўліна Медзёнова. Трэця — гэта жонка Аркадзя Смоліча. Ведаеце, хто такі Смоліч, ён уваходзіў у першы ўрад. Вось тады гэтыя людзі яшчэ жылі, я меў шчасце з імі гаварыць пра вот гэтыя гістарычныя падзеі. І гэта сапраўды было так, як вот я вам расказваю. Это быў незвычайны уздым беларусаў за сваю волю, за сваю дзяржаву. Што адбылося? Калі бальшавікі рашылі разагнаць гэты з'езд, вывелі броневікі, з'езд паспеў стварыць раду з'езда, 70 асобаў, і даў гэтай радзе даручэнне стварыць урад і стварыць незалежную дзяржаву. Каб гэтае даручэнне было прагаласавана, усе людзі, якія ўвайшлі ў гэту раду, і было зацверджана рэзалюцыяй. Это вельмі важна, таму што усе, паўтараю, это не толькі Беларуская сацыялістычная грамада, а гэта і Паалей Цыён, гэта і Бунд, яны все былі там, і ўсе галасавалі. Вось гэта сведчыць аб тым, што гэта глыбока легітымная з'ява. І Рада БНР, якая сёння існуе, гэта адзіная арганізацыя, якая мае легітымную цягласць беларускай незалежнай улады. І цягнецца гэта адтуль. Так вот, калі бальшавікі арыштавалі гэтую ўсю раду, трошкі пазней, яны, спачатку рада выйшла, і яна паседжанне зрабіла у чыгуначнікаў, бо, ну, весь Менск падтрымліваў беларусаў. Вот. І яны там выбралі камітэт выканаўчы, потым гэты камітэт патрапіў, іх арыштавалі. Ну і вось што адбывалася пазней. А пазней адбывалася вось што. У гэты час, пачатак 18 года, былі перамовы пра Брэсцкі мір. Ну і ведаеце, чым это кончылася: нічым. Немцы пачалі наступ, потому что бальшавікі сказалі: «Ни мира, ни войны». Вот. І наступ пачаўся 16 лютага 18 года. 16 лютага. 19 лютага, калі немцы падходзілі пад Менск, бальшавікі ўцяклі. Уцяклі ў Смаленск. У гэты ж дзень, 19 лютага, з турмаў выйшлі людзі, якія былі ў выканаўчым камітэце вот гэтай рады БНР. Вельмі важна. 19 лютага яны выйшлі. 19 лютага аб'явілі, што ўлада ў Менску пераходзіць у рукі выканаўчага камітэту, і Езавітава, вядомую фігуру, прызначылі, каб, як ён быў кіраўнік вайсковай камісіі, каб назіраў за парадкам у Менску. Ноч не спалі. І з ночы на 19 на 20 лютага падрыхтавалі першую устаўную грамату. Першая устаўная грамата цвердзіла аб тым, што рада з'езда стварае урад, які узначаліў Язэп Варонаў. Вось гэты ўрад быў створаны, і на раніцы 21 ўжо лютага, ночы, Было надрукована і аб'яўлена вот гэта першая устаўная грамота о 9 гадзін раніцы. О 11 гадзін раніцы у Менск увайшлі немцы. Я чаму вам рассказываю гэта все падрабязна? Каб вы бачылі, што былі за людзі і як трэба браць власть. Вот так працавалі наши беларусы. Ноч не спали, некалькі дзён было, некалькі гадзін было до этого. Они зрабілі то, что трэба. І было аб'яўлена, все, быў створаны ўрад. Немцы прыйшлі, там сцяг садралі, все, ну, не было куды ім дзевацца таксама. Праз тыдзень яны все дазволілі. Праз тыдзень былі дазволены некалькі міністэрстваў, там, ну, гандлю, асветніцтва, а потым немцы, конечно, не далі разгарнуцца. Але нейкія справы рада, значыцца, урада гэты стараўся рабіць і сапраўды рабіў. Праўда, праіснавала гэта толькі 9 месяцаў. Ну, далейшую гісторыю я не рассказываю, вы ведаеце, потому что она ішла вельмі хутка. 21 была першая уставная грамота, 9 сакавіка было аб'яўлена аб стварэнні Беларускай Народнай Рэспублікі. Гэтым же самым урадам і усімі, як кажуць, ну, людзьмі, якія яны сабралі на гэты з'езд, а 25 сакавіка, калі з Вільні прыехалі яшчэ прадстаўнікі беларускай палітыкі, Луцкевічы прыехалі ў Менск, калі быў шырокі форум, вось тады была аб'яўлена незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. Дыскутавалі і працавалі цэлую ноч. І аб'яўлі, розныя былі людзі. І все равно прыйшлі да пагаднення усе, што павінна быць дзяржава, павінна быць незалежная, і што мы ёсць беларусы, і што гэта народная рэспубліка у межах беларускага рассялення, этнічнага рассялення аб'яўляецца гэтая дзяржава, якая ёсць дэмакратычнай дзяржавай. Вот што. І вось гэта ўсё для нас і пэўны прыклад, як людзі ахвярна працавалі за бацьку. Тут яшчэ некалькі хачу слоў для нас, я думаю, важных для нашай сітуацыі. Паглядзіце, што адбывалася. Немцы пакінулі, вайна скончылася, канец, пачатак снежня 18 года. Ужо тут жа прыйшлі бальшавікі, тыдзень вяла бяспраўе, они тут разы, як толькі ўвайшлі, пачалі расстрэльваць. Вельмі шмат расстрэлялі людзей, просто хапалі на вуліцах і расстрэльвалі. Расстрэльвалі ў Камароўскім лесе, это там, дзе цяпер першы клінічны шпіталь знаходзіцца. Там іх закапывалі. Калі рабілі шпіталь, то выкапывалі гэтыя трупы. Потым у так званым парку Челюскінцаў, лес Ваньковіча. Вот, так што бальшавікі, як прыйшлі, яны заняліся сваёй, як кажуць, звычайнай работай, яшчэ, што яны рабілі. Рада БНР пераехала ў Гародню. Была ў Гародню. Потым былі ў Каўнасе, потым у Берліне. І вось гэтая прысутнасць, гэтая вот барацьба слуцкага чыну, яны прымусілі бальшавікоў лічыцца. Яны вымушаны былі утварыць Беларускую сацыялістычную Савецкую Сацыялістычную Рэспубліку, сталіцаю Смаленск. Это вельмі важно. Вот гэта то, што Рада БНР была такой сілай палітычнай, это вельмі важно, што яны стварылі гэту БССР. Это, конечно, была падстава. Але тым не менш, гэта дало магчымасць неяк трымаць нашу нацыю, наш этнас у нейкіх пэўных межах. І ў 1991 годзе гэта нам дало вельмі шмат. Бо уявіце, каб не было нічога. І трэба было б нанова ствараць усё, ствараць нейкі ўрад, ствараць там всё, а так усё ўжо было. Было заканадаўства, была канстытуцыя, якая ліпавая, скажем, но былі пэўныя законы, і ў межах гэтых законаў легітымна была аб'яўлена Рэспубліка Беларусь. Так што гэта таксама вынік стварэння Беларускай Народнай Рэспублікі, існавання Рады БНР. Это цягласць гістарычная, это важно тут. Ну і вось, калі была ўтворана эта БССР, адразу бальшавікі звярнуліся да так званого НЭПу. Вы это ведаеце, што такое, не буду тлумачыць. Пэўныя там паявіліся свабоды, нейкая магчымасць для прыватнай уласнасці, нейкія там магчымасць свабоды слова такая абмежаваная, это трошкі было. І першыя гады гэтая ўлада савецкая давала магчымасць стварыць беларускі універсітэт, адкрыць беларускія школы, беларускія газеты, часопісы, быў створаны Белкульт. Ну, такое ўражанне склалася, што вот пры бальшавіках эта беларуская савецкая рэспубліка развіваецца, ну, нармальная нацыянальная рэспубліка. Это быў вельмі хітры ход. Былі пасланы адпаведныя людзі ў Берлін, і такая прапазіцыя, што для рады БНР, што глядзіце, усё, за што вы змагаліся, бальшавікі ж усё дазволілі. Всё можна. Прыязджайце, давайце разам працаваць, давайце ствараць нацыянальную дзяржаву. Некаторыя дзеячы нацыянальныя туды паехалі, гаварылі аб гэтым. І гэта прывяло да расколу рады. Урад на чале з Віткевічам прыехаў у Менск. А рада засталася. Ну, гісторыю вы ведаеце. Чым это ўсё кончылася? Таксама ведаеце. І вот я вам раскажу адзін эпізод. Мне гэта расказвала Паўліна Мядзёлка. Яна прысутнічала ў гасцях у Чарвякова. Там быў Цвікевіч, там былі усе прадстаўнікі гэтага ўрада, якія прыехалі з Берліна. Яны размаўлялі так, што былі радыя, шчаслівыя, што яны зараз разам будуць ствараць Беларусь. І вот выйшлі на лестничную пляцоўку пакурыць. А Паўліна Мядзёлка, яна, як кажуць, з дзяцінства курыла. Это была такая асоба, і вот яна мне рассказывае, што вот мы з ім размаўляем, і Цвікевіч кажа: «Ну, хлопцы, цяпер ужо нам ніхто не перашкодзіць. Цяпер ужо будзе у нас Беларусь». Праз некалькі гадоў іх усіх расстралялі. У тым ліку і Чарвякова, і яго дзеда, і ўвесь гэты бальшавіцкі так званы беларускі ўрад. Все пайшлі ў зямлю. Чаму я это рассказываю? Таму што гэта мы не перажылі да сённяшняга дня. Вот эту наіўнасць. Вот людзі, скажем, такі быў Сяргей Бусел, вядомы эсэр, змагаўся за вольную Беларусь. Слова яго засталіся ў гісторыі. У ГУЛАГу он сказаў так: «І так нам і трэба, што мы дураки, мы паверылі бальшавікам. Вот так нам і трэба». Ну, разумеецца, чаму ён так сказаў. Толькі у ГУЛАГу ўжо за калючым дротам ён зразумеў, што мы нарабілі, каму мы паверылі. Вывод з гэтага такі: каб была нацыя, каб была дзяржава нацыянальная, каб была культура, трэба, каб Беларусь была ў сэрцы і каб Беларусь была ў галаве, а не ў пяце. Але гэтага мала для нас, оказывается. Трэба, каб быў імунітэт супраць ворагаў. Трэба ведаць, хто ёсць наш вораг. Бо калі няма імунітэта супроць чумы, то чума вынішчыць усю нацыю. Вот што ў нас адбывалася, што адбываецца сёння. Это вот адсутнасць гэтага иммунитета. А какая разница? А может, вместе с Россией? А может, Путин мудрый? Ну это ж так. Вот гэта вельмі важна. І вот гэтая гісторыя, про якую я кажу, это трэба рабіць выснову. Мы павінны разумець: Беларусь — наш дом, наша бацькаўшчына, наша зямля, там наше шчасце, там наша будучыня, это наше сэрца, гэта наш розум. Але трэба ведаць, а дзе ж бацыла, а дзе ж чума, якая нас можа знішчыць. І калі мы не зразумеем, што стагоддзямі гэтая чума на ўсходзе, это Расійская імперія, гэта Масква, гэта Расія, якія адкрыта кажуць, што яны хочуць вынішчыць нас. Яны ж адкрыта кажуць: «Да нет такой нации. Вы же русские, вы русское племя. И языка вашего нет, это говор русского языка. И такой страны, как Украина, тоже нет. И этот украинский язык придумали австрияки». И нет такой нации, надо ее уничтожить. Вы это чулі? Это ж Путин сам говорит. Это же их пропаганда открыто говорит, что вы хотите. Мало того, что говорить, вони цілу орду накерували на Україну, і дякую Богу, Україна змагається. І що вони, з якою метою накерували? Знищить гэтую націю. Бо Беларусь они уже забрали. Они уже поставили своего Лукашенко, они уже робят, что хочут про этого варвара. Так вот, повторяю, акрамя всього того, що повинно бути для нації, треба мати імунітет. Треба ведаць, хто нас може знищити, хто нас знищає, хто наші вори, де тая чума, якое лекарство, якую прышчэпку мы павінны зрабіць не толькі ад ковіда, а і вот ад чумы, якая ёсць на ўсходзе. Вот што дае наша гісторыя, гісторыя Рады БНР. І я думаю, што гэтая гісторыя, якая зараз з'яўляецца нашай сучаснасцю, яна дапаможа нам зразумець тут. Тут апынуліся, я разумею, розныя людзі. Вельмі розныя людзі апынуліся, але слухайце, наше шчасце толькі там, толькі ў Беларусі. Нідзе той, хто доўга пажыў за мяжой, а, скажем, ну, мне прыходзілася жыць не толькі тут, і в Польшчы, і шмат дзе. Шчасце толькі на Беларусі. Не знойдзеце вы страну для жизни, потому что наша страна, наша айчына, наша земля там. Но будучи тут, трэба ўсё, розум, силу, сродкі, всё даваць на тое, каб мы маглі вярнуцца. Наша бацькаўшчына адрадзілася. Когда варварство скончылася, оно скончыцца. І сцягам нашым хай будзе той сцяг, які паднялі беларусы у 1918 годзе і стварылі дзяржаву Беларуская Народная Рэспубліка, якая працягваецца сёння у Рэспубліцы Беларусь. Вось гэта нашыя каштоўнасці, это наше разуменне, якое дае нам наша гісторыя, і мы павінны гэта памятаць і заўсёды гэтыя даты святкаваць. Таму што калі мы збіраемся разам і калі мы памятаем, гэта спрыяе нашай салідарнасці. Такія святы, яны нас яднаюць і надаюць нашу салідарнасць. Таму хай будзе цягам наша салідарнасць у гэты цяжкі час, які мы таксама пераможам. Жыве Беларусь! Жыве!